Ночь на прадвесні. Эпілог. Сутуняецца. Дзікія гусі зноў паляцелі нізка над лесам, нібы ўцякаючы ці даганяючы, так яны егаюць на ляту і спяшаюцца. Будзе вясна, хоць ад вячорак у пушчы яшчэ ўсё як бы зімовы. З рэшткамі хлюпкага вадзяністага снегу, з нізкім нудна-панурым небам. Тры партызаны конна круцяцца пад соснамі каля крайняй зямлянкі сямейнага лагера. Перад гэтай зямлянкай стаіць стары ў кажушку, з рукой падвязанай цёплаю хусткай, аброслы і злосны з выгляду. Хлопцы, все маладыя, спраўныя, на добрых конях, але стары, відаць, лепш ведае іх, бо вось глядзеў з-пад ілба, і нарэшце, калі яны зноў пад'ехалі блізка, не вытрымаў. Ерунда вы абодва. Бліжэйшы хлопец весела павітаўся, як быццам толькі што пад'ехаўшы. Здаровы, дзядзька, былі. Няхай жыве беларуская птушка, бацян. А ты выскаляйся. Чырвоны, мардаты. Рад, што кабылу жарэбную асядлаў. Моя кабыла ад роду конь. Нешта вы сталі недабачаць, недабачваць і недалічваць, дадаў другі. Нас, дзядзька, здаецца, трох, а не двух, і ўсе мы, выходзіць, па-вашаму, ерунда. Косцік не ерунда. Косцік найлепшы кавалерыст. Пахвалены хлопец нездаволена зморшчыўся. Што, баліць яшчэ моцна, спытаўся ён. Ці мо зайздросна, што мы едзем? Едзеце. Ён там, ваш маршал, не вельмі спяшаецца, сцёплае ў холад. А вы патупайце, пачакайце. І вам таксама вельмі рупіць, усё-такі тут зацішней. Нешта вы, дзядзька, злосны сёння, нецікава злосны, а? Ну, унігена. Цяпер ужо Кнырчук спяшаецца. Паехалі, хай даганяе. Пачакай, я яму слоўца скажу. Спачатку ехалі ступой, а неўзабаве, калі дарога вывелелася з гушчару і пайшла прасцей, падхапіліся на рысь. Адзін за адным і моўчкі. Першы, як выпала, дай ледзёнак. Няхай жыве беларуская птушка. За ім пахвалены Костя Вярбіцкі. Тады Руневіч, а ззаду Генна Ціханаў, іх камандзір з самаробнымі лейтэнанцкімі кубарамі. Конь пад Вярбіцкім не вельмі лёгкім, раскідае нагамі з моладу сарванымі ў плузе, толькі тая хлюпота ляціць у бакі. І Костя сам не вельмі, каб ужо хвацка трымаўся ў сядле. Таўчэ луку, падскаквае, ну, проста працуе, сутулены трохі левым плячом наперад. А ўсё-такі, все ж такі Косцік найлепшы кавалерыст, думае Алесь. І разумее гэта. Стары гаварэнь, не вельмі і стары, хоць у атрад прыйшоў з двума дарослымі сынамі, часта гаворыць залішне па-свойму. Намёк, як кажуць, той самы, ды словы другія. Як і тады, калі ён аднойчы пры Алесю расказваў двум новым хлопцам пра Косцеву маці. О, гэта хітрая баба. У цёткі Вярбіцкай было 4 сыны. Старэйшы жыў, ужо аддзяліўшыся, на хутарку за вёскай. Спакойны быў чалавек Алесей, талковы, гаспадарлівы. І праз зіму пасля вызвалення, як толькі ў іхняй лані пачалі арганізоўваць калгас, яго ахвотна выбралі за старшыню.
Другі сын, спрытны і трохі зухаваты Грышка, з самага малку не вельмі рваўся да плуга. Прыйшлі саветы, дык ён першы ў вёсцы завербаваўся ў Донбас. Хай дома гаспадарыць трэці Костя. А Костю восень 40-го года забралі ў чырвоную армію. І засталася маці з найменшым Іванам, яшчэ пастушком. Калі прыйшлі фашысты, Алісей хаваўся. Па людзях у лесе партызан яшчэ не было. Толькі немцы ды бобікі паліцаі хадзілі, ездзілі свабодна, пакуль што паўнапраўныя ў здзеках, не бітыя. Падпільнавалі яны былога старшыню, калі ён дадому зайшоў. Без ланьскага сабакі тут, казалі людзі, не абышлося. Акружылі на досведку і разам з жонкай, дзяцей у іх не было, расстралялі. У хаце ледь не ў пасцелі. У лані і стрэлаў ніхто не пачуў. Тады зайшлі да маці на другім канцы вёскі. Дзе ён, твой камуніст? Дзе хаваецца Алісей Вербіцкі? Спытаўся нейкі ў цывільным па-беларуску. Які-небудзь карнач або іншая разнавіднасць беззмена, думае Алесь. У армію пайшоў, туды махнула маці той бок, дзе за акном быў усход. Селядоршых пабралі раней, а старэйшага ўлетку. Цывільны пераказаў гэта немцам, яны пагаварылі, адзін засмяяўся, і той па-нашаму перадаем. Старэйшы твой ужо наваяваўся. Ты з ім хутка пабачышся. А гэты што? Камсамолец? Ці піянер? Іван сядзеў яшчэ у ложку. Светлавалосы, ціхенькі, з вялікімі вачыма. Толькі ўжо рукі і плечы ўздрыгвалі ў кашулі. Ды востры падбародачак дрыжаў. Коммі, прэнко, прэнко! Душайзе! Хадзем, ён кажа, каб баржджэй, смуроты. Хлопчык устаў, хацеў узяць свае порткі на лаве, але перакладчык скрывіўся: не трэба, хутка вернешся. Яна пайшла за малым, яшчэ далёкая ад найгоршага прачування. Эрлауфензольдорт! Бяжы туды, паўтарыў перакладчык і паказаў на вуліцу в адчыненую брамку. Цёплы з гнязда і дрыготкі са страху Іван зірнуў на маму, нібы пытаючыся, што рабіць. І тут же дробненько пабег, мільгаючы голымі нагамі і светлавалосай патыліцай. Пакуль маці паспела ахнуць, немец, арыйскі фогель з якога-небудзь ідылічнага доміка. Немец, які быў першы прызвычаена, чыста коротко стракануў ад грудзей з аўтамата. Маці, казалі, не заплакала. Не ўпаўшы побач з сыночкам на гразь, каленьмі і рукамі, не потым, калі яна ў жудаснай немаце паднялася і падышла да плота. Тымі самымі жменямі, якімі толькі надоечы змывала неслухаву галаву, наракаючы на кнігі і на галубоў, і што худенькі, як драч, яна збірала з шурпатых лішаістых штакецін гарачыя пырскі мазгоў. Казалі таксама, што маўчала яна і тады, калі ішла побач з возам, трымаючыся за цапок драбінаў, калі Іванаў трупік уздрыгваў на каляінах, глыбока лежачы ў саломе, а паліцай, які-небудзь старанны гутар Кэроль Букраба, сядзеў, прыкурчыўшыся з лейцамі ў перадку.
Казалі, што і там, куды яе з Іванам прыгналі на Алісеевым хутарку, каля ямы, побач з якой ляжалі на траве яе старэйшы са сваёй Зосяй, каля ямы, навокал якой прыцішана галасілі жанчыны, цётка Вярбіцкая не заплакала. Сэрца закрамянела. Расказваў пра гэта стары гаварэнь двум новым каля вогнішча. Няхай ён, паганец, не бачыць нашай слязы. О, гэта хітрая баба. Што вы гаворыце, дзядзька, не вытрываў тады Алесь. Ну як гэта хітрая? Разумная, я гавару. Жанчына як каменная. І мужчына, который, а ты мне... Дзве хаты Вярбіцкіх, навейшая на хутары і старая, да зімы стаялі пустыя. Потым іх разабралі на дровы ў гарнізон. Гаспадыня хавалася па іншых гнёздах, яшчэ не разбураных. Першая восень пад акупацыяй. Это быў час, калі і ў Алесевых пасынках і ў навакольных вёсках жылі акружэнцы. Немцы не здолелі іх ні ў лагерах змясціць, не адправіць у рэйх і адпусцілі пад нагляд сваіх жандараў і беларускай паліцыі, арганізаванай з цёмнага зброду і здраднікаў, якія, дарэчы, трапляліся і сярод акружэнцаў. І салдаты камандзіраў, што жылі па вёсках, усіх называлі байцамі. Шмат было добрых хлопцаў. Бывало і так, што нядаўнія вызваліцелі гэтых мясцін, ад'еўшыся пасля лагера, абуўшы хадакі з савецкіх аўтамабільных пакрышак, красаваліся перад дзеўкамі на вячорках пад балалайку і прысвіст, хто разгублена, хто бяздумна, а хто і ад душы, спявалі не толькі Кацюшу ці ой ты Галю, але свеженькае, самаробнае, або ў бацька і прузыну, і не чыпараў рызіну. Это былі беспрасветныя дні, калі і мясцовыя хлопцы яшчэ толькі шапталіся паміж сабой і з паасобнымі байцамі, з кім падружыліся бліжэй. Гаварылі, што нельга, ганьба вось так сядзець ды чакаць. Это быў час, калі Руневіч, вярнуўшыся з палону, перанёсся з другога далёкага свету і пакут і надзеі ў разгубленыя пасынкі, нізка прыбітыя крушэннем усяго, што так нядаўна стала для іх сваім, у родную хату, горка асірацелую без столі, што пайшоў на ўсход. Час, калі ён, Алесь, апынуўся ў поўным неведанні, без радыё, без газет, у чорнай, як яма, адарванасці ад той радзімы, што дзесьці зноў так далёка змагалася, ведала, верыла. Страшны час, калі суровы лёс забраў у хлопца, так здавалася часам, амаль усё. І перад найвышэйшымі пытаннямі жыцця ён адчуў сябе голым пад золкай сцюдзёнай слатой. Знешне такою, як сёння. Вершняк адцырэлы па прадвяснянаму, шумеў густым ужо прыцемку, нібы ў восень, сумна. І свет, здавалася, Алесю быў панурым насмарку з цяжкай галавой. Пакуль датупалі данём, усталявалася цёмная ноч. На беразе коннікі спешыліся, закурылі,
На іхні голас паромшчык, дзяжурны дзядзька з надрэчнай партызанскай вёскі, спаленай летась, марудна падсунуў ім з таго боку паром. «Разведка?» — пазнаў ён. «Здарова, хлопцы! А я толькі думаў, што ўжо ўсіх перавёз». Пачакаўшы, спытаўся на всякі выпадак, відаць, не ў іх першых, куды ж гэта сёння так усёй брыгадай. Аднак, не пачуўшы адказу, не зазлаваў. І свой жа хлопец таксама нядаўна пайшоў, таксама не адказаўшы куды. Коні глуха, яшчэ ўсё баязліва пераступалі па бярвеннях маснічын. Навокал, на прадвясняным раздоллі, насцярожана, радасна гаманіла паводка, у цемры сама сабе грозная і прыгожая. Над імклівым сцюдзёным бяздоннем нябачна штурхаліся, шоргаліся, кружылі на месцы і зноў спяшаліся за плынню шэрыя наздраватыя крыгі, малыя ўжо апошнія. Алесь, узяўшыся за парэнчы, з павадамі ў правай руцэ, стаяў перад канём, глядзеў терпкую, неспакойную цемру. Што чуў, што нібы бачыў, што ўяўляў, думаў пра першае пад акупацыяй прадвеснем. Успомніў з цёплай усмешкай крушынавы словы. А там і ночка прыйдзе такая, што хтосьці пастукае в акно. А ну, вставай, пайшлі за сваё. Алесю пастукалі ў такую, вось як сёння ноч, позна было, ды ён не спаў. Завесіўшы знадворку саламянай матай акно, ён пісаў за кухонным сталом, мацуючы сувязь з вялікім і родным светам, што прыйдзе. Пастукаў хтосьці, прыпадняўшы рог маты, у шыбіну не моцна, не па-чужому. Гэта быў Костя Вярбіцкі. Алесь пазнаў яго цераз парог, спачатку па голасу. У цёмры сенцаў яны абняліся праз 3 гады, праз цэлую вечнасць пасля той раніцы, калі Алеся праводзілі ў польскае войска. Калі Костя прыйшоў і на вуліцы па-спрадвечнаму, па-народнаму, першы раз у жыцці пацалаваў яго няёмкім пацалункам, іх простай, грубаватай, і цяпер, здалёк зірнуўшы, хорошай юначай дружбы. У кухні баковацы, пры цьмяным святле газоўкі, Алесь яшчэ раз здзіўлена пазнаў свайго Костю, і цэлы свет крутануўся ў душы. Цэлы свет да крыві на сівым лішаістым плоце, да спрацаваных рук, што працягнуліся туды. Груневіч прыкусіў губу і, не стрымаўшы вейкамі слёзнай гарачыні, сказаў не тое, што хацеў, нібы баронячыся ад непатрэбнага: «Сядай, мо лепш тут, каля акна». Костя ўцёк з палону, прыйшоў сваю лань тыдзень таму назад. Не застаў ужо нават і хаты. Маці знайшоў за Нёманам у сваякоў, там і пераапрануўся. Бачыш, ужо іду, ужо стаю і не хістаюся. Ён усміхнуўся, той самы колішні Костя, але як здань. Благі, замучан, нібы пераапрануты ў старую, несамавітую да вусцішнасці худізну. Алесь іх бачыў, палонных чырвонаармейцаў.
Не тых у Нямецчыне і не тых, што жылі па вёсках у сваіх людзей. У студзені пасынкаўцаў пагналі ў абоз. Весці ў горад сабраныя фашыстамі для фронту кажухі і валёнкі. Фурмонак з 30. Ранняй пякучай рыплівай раніцай яны ехалі краем шырокай вуліцы уздоўж бясконцых руін, а ім насустрач. Не, палонныя ўжо не ішлі. Яны не ляжалі нават, хто дзе ўпаў і дзе быў дабіты па дарозе з вакзала ў лагер. Насустрач абознікам, што ішлі побач з саньмі, на бруку, абледзянелым пасля ўчарашняй адлігі, чырванелі прымёрзлыя лужыны нашай, у нашым горадзе, нашай крыві. Іх нядаўна грузавік падабраў, сказала Алесю захутаная, заплаканая тётка ў паліто з бетончыкам. Всю ноч быў крык і стралялі. Толькі адна рукавіца ляжала на бруку побач з чырвонаю плямай. Не разабраць, з чаго і як пашытая за дратамі. Недарэчна вялікая, заціснутая ў чорны, акасцянелы кулак. Вось і ўсяго ад людзей. Іх там за паркам закопваюць, дзе лагер, даўжэзныя ямы адна пры адной. Маруневіч яшчэ раз убачыў гэтае, не гледзячы пры газоўцы на сябра, слухаючы яго скупы расказ пра перажытае, як ён, Костя, хадзіў у тых калонах зданей у рэштках чырвонаармейскай формы, у доўгіх, страшна павольных калонах, якія кожны дзень і на хаду, і на саломе працярэблівала смерць. Ад немачы, ад вахманскай рукі, як ён сох за дратамі, гібеў на слацей, дубянеў на марозе, як паміраў ад голаду доўга, на мноства дзён, гадзін, мінут, расцягнутай смерцю. Як ён нарэшце ўцёк. Нас было 4, ён адзін. Няўдалы вахман, стары, саплівы, захутаны. А мы, ўжо да таго давялі нас, што нават і такія вахманы не баяліся. Ён нас пад вечар гнаў цераз поле ў лагер. Адсталі ад усіх з работы. Паваліць мы яго павалілі за кустом, але ніяк не маглі задушыць. Вінтоўку ўзяў пад сябе і не крычыць, а просіцца: «Дам гельд!» Пра кіндер нешта балбоча. Пасля адзін з нас, гойда з-пад бахмача, успомніў пра свой напільнік, зашыты ў рубцы шыняля. Боль за месяц ішоў ён з Ковельшчыны цераз Палессе. На страху, на асцярожнасці, на ласцы людской дабіраўся да родных мясцін. І нарэшце, думае цяпер Алесь, пастукаў у маё акно. Зноў яны ехалі, коннікі, ад Нёмана нізкім лугам. Цэлую вечнасць, здавалася, плёхалі па вадзе, па лядку, і яны, цярплівыя коні, маўчалі. А над імі, над куп'ем і вадой, з надрывам енчылі першыя яшчэ бяздомныя кнігаўкі. Шыбавалі ў цемры, нябачныя, пасля зніжалі свой, мілы вясковаму чалавеку, адчай,
проляталі, фуркочучы крыллем і плачучы амаль над самымі галовамі сваіх незразумелых ворагаў. Цяпер ужо Ціханаў ехаў наперадзе. Алесь, знаючы сваю думку, уяўляў яго Гену выразна. Хлопец у новым чорным кажушку, расшпіленым пад шыяй так, каб відаць былі кубары. У летняй артылерыйскай шапцы трошкі набок. Ціханаў з тых, што ў першую восень спявалі з прысвістам пра рызіну, да жудасці шчодра кінутую на дарогах адступлення. Аднак па варожаму выкліку вясной 42-го ў жандармерыю Гена не з'явіўся, як некаторыя з байцоў. У Германію фрыцу служыць не паехаў. Патуляўся ў людзей амаль да восені і прыйшоў у атрад. Да арміі Гена вучыўся. Вайну пачаў з адным кубарыкам, другі нажыў ужо тут. Вясёлы хлопец, галасісты, пуставаты бабнік. І трохі залішне прыкметна любіць запаведь «Ура! Ура!», а сам у кусты. За ім цяпер члапае па вадзе дай ледзёнак. Гэты з гвардзейцаў, камсамолец Косця Вайлані. Адзін з тых юнакоў, што першыя ў ваколіцы сталі партызанамі, што думалі пра барацьбу ўжо ў 41-м, хаваючы пакінутую зброю. Ён у кубанцы з чырвонаю стужкай, на добрым кані, якога днямі збамбіў на цёплым хутары, яшчэ не палоханым пад самым бокам у славутага павятовага гарнізона. Смелы хлопец Алёша, разумны, шчыры, а з выгляду бесклапотна румяны ды поўненькі, з адкапыленай ніжняй губой, з якой кожны момант абы нагода ахвотна сарвецца нядаўна дзесьці пачутая прымаўка пра бацяна, няхай жыве. Костя в шинелі, але ў кепцы і з кулямётам. Салдат, работнік. Калі б таго гаварэння спытаць, што ён разумее пад словамі «Косцік найлепшы кавалерыст», дык ён сказаў бы, напэўна, пра тую спакойную, проста халодную смеласць, за якую Вярбіцкага паважалі сябры. Стары, здаецца, намякаў і канкрэтна на нядаўнюю засаду. Там яны, 20 коннікаў, былі выкрыты ў вёсцы, што стаіць на гасцінцы з гарнізона ў гарнізон, і потым уцякалі ад эскадрона карнікаў. Дзве дарогі ў лес, адна з тае вёскі, другая з мястэчка, сыходзіліся вінкелем на самым узлеску. Дзве групы коннікаў, 20 партызан і разоў у 3 больш фашыстаў галопам перасцігаліся на разбалочаных адлігай грэблях. Карнікі выйшлі б на перарэз партызанам, але адзін з партызанскіх разведчыкаў шинелі ды ў кепцы, не такі ўжо і спрытны з выгляду, спыніўся, спешыўся і залёг. Мужыцкія рукі, быстрое светлое вока і тут не подвялі. Под меткім агнём кулямёта фашысты хто потырч паляцеў, хто асадзіў ды павярнуў назад. Нашы шчасліва варваліся ў лес. Толькі адзін конь, раскідаючы сарванымі ў плузе нагамі, бег без конніка. Коннік памалу, нібы з касьбы, ішоў па раўку, раз-пораз азіраўся на ўзгорак, за якім прапалі ворагі. Азіраўся, гатовы, калі будзе трэба залегчы зноў. Гэта адзін з не найярчэйшых доказаў Косцевай смеласці. Проста нядаўні, свежы, а Костя
зноў у сядле, зноў непрыкметны на свежае вока. І ніколі ён, думае, едучы ззаду Алесь, яшчэ і слова не сказаў пра тое, што жывіць яго непаказную працавітую смеласць, пра тую нянавісць, якая нібы глыбінная крыніца, чыстае лясное азярцо нячутна і нястомна асвяжае яго нібыта простую душу. І за нянавісцю гэтай стаяць не толькі светленькі Іван, не толькі ціхі рабацяга Алесей, не толькі пакутніца маці. Ганебная паніка адступленнем. Ён бег ад Ломжы да Гомеля. Крывавая горыч першых няроўных няўдалых баёў, акружэнне, палон, усё гэта яшчэ незразумелае ў сваім нечаканым трагізме. Юнацкая вера былога падпольшчыка-камсамольца часамі трохі наіўная, але заўсёды чыстая, аплочаная мужнасцю на допытах у дэфензіве. Савецкая радзіма, якую ён так нядаўна знайшоў, заслужыў сваёй верай, пачаў захоплена, хоць усім тым і недаўменна пазнаваць. Адзінае, у чым ён бачыць сэнс жыцця — рэвалюцыя, шчасце працоўных, на што смяротна замахнуўся гітлерызм. Всё гэта жывіць тое невычэрпнае, непераможнае пачуццё, якое ён, Костя, яшчэ ні разу не назваў уголас. Хоць дружым мы даўно, хоць ездзім так вось разам і ноччу і ўдзень, хоць нашы. Алесь усміхнуўся з цёплым сумам, успомніўшы, што ў гэты час не спяць у цёмнай пушчанскай зямлянцы дзве маці. Пра што гавораць яны? Або яшчэ цяжэй, пра што маўчаць? Ці ўжо лежачы на мулкіх, не на старэчыя косці пасцелях з яловых лапак, прысланых дзяругай, ці седзячы перад горача зыркім і легкадумна гаваркім агнём у чалесніках печы. Як той паромшчык, толькі з менш прыхаванай трывогай пыталіся яны, чаго ж гэта сёння, казалі, ўся брыгада падалася кудысьці, куды? Ім адказалі, вядома, не так абыякава, як паромшчыку. Адводзілі гутарку ў бок на вясёлае. Падалася, або ж яна не хадзіла ніколі нікуды. А мы вось забеглі цікнуць, як тут у вас? Як маецца, скажам, вось гэты разбойнік Сашка? Бойкі, пацешна шчабятлівы жэўжык у мяккіх, нібы катовы лапкі лапціках, Толяў Сашка здорава падобны на бацьку. Хацеў бы зноў на сядло, але мама не пусціла на холад, на слату. Дарэчы, вельмі ж заядлая мама выйшла тым часам з той ланьскай Ані, якую Алесь калісьці ведаў трохі сарамлівай, трохі гарэзлівай, быстраногай ды галасістай смуглянкай. Сумуе, вядома, і плача, і аж дрыжыць памалым. І дома дрыжала б, а гэта ж у лесе. Сашка пабыў на руках, у дзядзькі Косці менш, у свайго дзядзь больш, а тады шчабятаў, нячутна тупацеў па земляной падлозе, блытаючыся пад нагамі. Потым хлопцы мянялі бялізну і адганялі яго, затуліўшыся ў запеку, за Косцевым шынелём. Алесю, калі ён скінуў кашулю, а потым агарнуў сябе, пасля 3 тыдняў зноў халадочкам чыстай на момант вострай непатрэбна ўспомнілася з кніг ды з расказаў былых мікалаеўскіх салдат,
што перад боем так вось калісьці ім давалі чыстае. Каму на рану, а каму? Ну, яшчэ чаго, к чорту такое. Поедем, побудем, приедем, сказаў ён. Што ж, і нам трэба рух, а вы сядзіце сабе, грэйцеся. І ўсё гэта было не так, не тое. Маці не ашукаеш, хоць і яна можа прыкінуцца, што так вось табе і поверыла. У той жнівеньскі дзень, калі Алесь вярнуўся з Нямецчыны, яна сустрэла яго, стоячы каля парога на двары. Ці то ўжо так занемагла, ці ногі адняло ад радасці, але ж не ступіла насустрач, нават і рук не працягнула. Ён абняў яе, беражліва прыгарнуў да сябе. Зусім па-новаму адчуўшы, што гэта даўно ўжо не тая дужая, добрая і суровая мама, што ўжо не яна яму, а ён патрэбны ёй як абарона і пацеха. Яна ж сказала яму першае, чаго не магла не сказаць, і ў вялікай нечаканай радасці, і ў не меншым, відаць, у вечна нядрэмным горы. А толіка, сынок, няма. І тады ўжо заплакала. Толі няма. Як няма Сярожы, як не было мяне, як не было нас абодвух. У верасні 39-го года, калі навокал шумела народная радасць, калі на захад ішлі гасцінцам бясконцыя калоны чырвонаармейцаў, а неўзабаве насустрач ім на ўсход калоны польскіх палонных салдат, маці стаяла днямі на абочыне і ў тых пыталася: «Хлопчыкі, а маіх вы не бачылі?» Толя вярнуўся праз 2 месяцы, а далейся ажно да вясны не было ані слова. Толя пайшоў на ўсход. Ох, як даўно ўжо. А весткі хоць бы якой няма. Няма ў каго і спытацца. Вер або плач. Але ж пацяшае яе часамі з горкай нацяжкай, што Толя, напэўна, жывы, ён ваюе і прыйдзе. У яе ж хапае сілы толькі на тое, каб хаваць ад Алеся слёзы. Ад яго і ад Косцевай маці. І не толькі вядома таму, што Косцева намнога маладзейшая, што моя хацела б пацяшаць яе як меншую сястру. Нізка гнучыся пад уласным цяжарам, мама з ціхай сардэчнай павагай думае і пра гору Вярбіцкай, і пра маўклівую мужнасць, як я пра Косцю, пра яго палон, побач з якім мой выглядае не вельмі страшным. Хоць ён і страшны быў, хоць я і не пры чым, што ён быў именно такі, не горшы. Пра тую нянавісць, што жывіць Косцю, дае яму сілу і смеласць, сяды тады дапамагаючы і мне. Мы не гаворым пра гэта, мы прыкрываем пачуцце то проста маўчаннем, то нават абароннай грубаватасцю. Вось і цяпер ён, як быццам адчуўшы, пра што я думаю, спыніўся, каб я дагнаў. Калі Алесь пад'ехаў прытык, ажно шаргануўся каленам аб палу яго шыняля, Костя сказаў: «Прыпазняемся трохі. Што самі, а што Ціханаў? У Гены дзеўка ў сямейным лагеры ўжо і жонкай можна называць. Это на яе, на цёплую, і намякаў стары гаварэнь.
Зараз дагонім, не бурчы, сказаў Алесь. Гену Вярбіцкі недалюбліваў, і не ад рэўнасці, як нехта з дуру мог бы падумаць. Костя і сам, хоць ён толькі малодшы сяржант, мог бы быць камандзірам разведкі. Якое там? Камандзірам любога з 4 атрадаў іх брыгады. Прапанавалі хлопцу. Не хоча. Беларуская, братачка, сціпласць, што вось яшчэ раз у новым выглядзе перахлёствае з дабрачыннасці ў недахоп. А раўнаваў Костя Гену да справы. І гаварыў яму ў вочы, што думаў, па праву партызанскай дэмакратыі. Сёння там у сямейным лагеры таксама пекануў. Дагонім, вядома, сказаў ён Алесю, ды не люблю, калі суцэльная храновіна. Ну, ясна, маршал, Кнырчук. Пасля паўзы Вярбіцкі азваўся яшчэ раз. Ноч добрая. Гэта таксама з думкай пра дно. Лугавая нізіна, нуднае плёханне нарэшце такі скончылася. Коннікі выйшлі на бугор і перайшлі на рысь. Брыгаду дагналі на грэблі. Абочынамі яе там, дзе пазней вясною ды ўдзень будуць сцежкі пад вербамі, а дзе цяпер хоць трохі менш раскоўзана раскалочана гразь, гужам 2 ланцужкамі ішла пяхота. Мужчыны і хлопцы з навакольных вёсак, былыя акружэнцы і палонныя, што паўцякалі з-за дратоў, дэсантнікі, што ў суровую рэчаіснасць гэтых начэй апусціліся на белых шаўковых воблаках парашутаў, другія пасланцы вялікай зямлі, што так вось і прытопалі з-за фронту сюды у наднямонне пехатой начамі. Беларусы, рускія, украінцы — гэта асноўная маса. А потым нібы прадстаўнікі ад іншых народаў. То казах, то яўрэй, то грузін, то нагаец. Руневіч ведаў многіх не толькі з выгляду. Ён памятаў, як прыходзілі хлопцы паасобку і групамі, як абрастаў іх атрад, як разлучыўся на 2, як да 2 прырос 3, 4. Новыя людзі, новыя лёсы. І разам з тым, як ад асноўнага ядра, ад першай камсамольскай групы іх партызанская сям'я расла і дужэла, узмацнялася і адчуванне гэтай сілы, адчуванне кроўнай жыццядайнай сувязі з усёй краінай, з усенароднай барацьбой. Як і кожны з яго таварышаў, Алесь адчуваў гэтую сілу і сувязь па-свойму. Калі яны выходзілі на справу грамадой і, як сёння ў грозным маўчанні, тупацела, скрыпела па снезе, чмакала па гразі мноства ног, асцярожна пабразгвала зброя. Хлопец успамінаў і босых, прыбіта разгубленых палонных чырвонаармейцаў на бруку баварскага гарадка і зганьбаваны варожымі стрэламі наш пагранічны слуп і кроў, замёрзлыя на каменне чырвонай плямай і чорную рукавіцу. Разгром, разгубленасць, адчай, усё, што давялося ўбачыць і адчуць, здавалася бясконца далёкім, нават неверагодным. Алеся зноў здымала пачуццё вялікай савецкай радзімы, радасцю з'яднання з ёю, якога ён не адчуў калісьці тут разам з усімі. Пачуццё той радзімы, што ўжо грыміць пераможна франтамі, што хутка прыйдзе сюды. Гэта ён
Зноў па-ранейшаму і зноў па-новаму адчуў і цяпер, як толькі яны, разведчыкі, дагналі пяхоту, 4-ы атрад канец даўжэзнай нябачнай у цемры брыгаднай калоны. Коні ішлі жвавей за людзей на абочынах, коннікі падварушвалі іх, спяшаліся ў авангард да начальства, і можна было, мінаючы пехацінцаў, пазнаваць некаторых знаёмых. Вось ідзе навамодны баец, які да гэтай зімы жыў у пасынках прымаком. На вялікую нечаканую радасць пярэстарку Акуліне. Дубіна, карак, хоць дугі гні. Ой, не хацелася разуваць Акулініны лапці, припоминать, што салдат. Угаворваць прыйшлося. А гэта Лёнька, рымар, з тых падбярозаўскіх хлопцаў, што ўвосень прыйшлі цэлай групай. Бобікі з іхняй вёскі хацелі іх сілай пабраць у паліцыю. Загадалі з'явіцца ў гарнізон, а хлопцы адкапалі свае прыпасы, выйшлі за вёску, далі ад радасці салют, здаецца, з 9 ствалоў, і падаліся за Нёман у пушчу. А гэта хто? Сам Володька Чыжоў, гаркаўчанін. Ад яго калісьці ў першую восень пасля палону Алесь пачуў упершыню ў жыцці Арлёнка. Гразкая вуліца ў пасынках, імжыць нейкі ліпучы дождж, па гразі валачацца фурманка, гной завезла, гной завезла і вяртаецца. На возе, бокам перавярнуўшы дошкі гнаёўкі, сядзіць баец. Лапці над самай гразёю, і раптам звонкі задушевны голос. Меня называли Орленком в отряде, враги называют орлом. Так и взмахнул сярэдзіны песни с глыбіні свае горкай задумы. Протест, надея, упэўненасць, што было ў яго песні. Потым стало вядома, што. Володька пайшоў у атрад адзін з самых першых. Колькі часу прайшло ўжо, а толькі ўбачыш хлопца або пачуеш ягоную песню, вспоминаецца цёпла з уздымам той першы арлёнак. Белабородька, не чуй, нядаўна прыйшлі за фронту. Здаецца, крамяныя запорожцы. Збан з самагону пастаў на стале, не зміргнуць. Пісьмо султану напісаць таксама можна. Нагаец Антон, пацешны балбатун у сіняй з бліскучымі гузікамі форме польскага пажарніка. Смешна, дзе ён адкапаў яе. А гэты, што за апалчэнец? Эй, Саладуха, здароў! За асцярогай сказаў Руневіч і весела успомніўшы Дайлідзёнкаву губу дадаў: няхай жыве беларуская птушка Батян. Яшчэ ў айчыннай шапцы чалавек вялікай, як буслянка, у хатнім кажусе, ў бесстрашных ботах. Толькі што добрая торба з салам няма. Ты, Алесь! Ну то здароў, братко, хоть бы пад'ехаць даў. Той самы голас мяккі, напеўны па-нашаму. Ды ўжо даўно наш Зміцер не энтлясан, не смяцюх. На рэмені прыкладам угару, каб не замокла доўгая работніца трохлінейка. Партызанскае джала жыгала, як гавораць на Днямонцы. Упершыню пасля Германіі Алесь са Змітраком убачыліся месяцаў са 3 таму назад, калі Саладуха разам з 2 другімі аднавяскоўцамі прыйшоў з-пад свае любчы у атрад. Жыцця, братко, няма ад іх паршыўцаў, гаварыў ён тады.
От дзе погань. Там дома дык яны хоць не ўсе, а некаторыя былі гітлеры. Як мой гарбач, каб яму задушыцца мукой. А тут, што не немец, то гад, а з імі і нашы сабакі, которые ў паліцаях. Як жывеш, Зміцер? Нешта мы з тобой рэдка бачымся. Ды што ж, братку, пешы коннаму не таварыш. Ты ўсё гойсаеш недзе. А наша дело такое, пяхота. А што ж гэта вы чатырох? Вас жа разведчыкаў 8. Да хаты заскочылі ў сямейны, а то 3 тыдні не былі. І вам хапае, вядома. Ён помаўчаў. Каб толькі сам, братко, дык яно што? Трэба, дык трэба. Мы ж не адны. Свет народу на гітлераў устаў. Але ж баба з малымі. А дзе яны ў цябе? Чаму не забярэш? Ты ўжо забраў. Не гібець жа ёй там па сваяках не дрыжаць. У сямейным яны, ужо і зямлянку я ім зрабіў, але ўсё роўна ж, братко, неспакой, каб гэта ты, скажам, сам на фронте, а сямейнікі недзе далёка ад яго. Ну, добра, што хоць жывыя ўсе, сказаў Алесь. І, каб перавесці гутарку на іншае, спытаўся. Пра хлопцаў нашых больш нічога не чуў. Што ж ты пачуеш, братка, якая ж цяпер пошта? Нешмат расказаў Саладуха і на іх першай сустрэчы. Антановіч казаў, што тыя з вашай, братко, кампаніі трох уцяклі. Крушына, Печка і яшчэ адзін. Даль Бог, братка, не памятаю, хто. Потым і мы пайшлі з Антановічам. Вось і ўсё. Мала пра хлопцаў ведае і Алесь. Зрэшты, і мала, і многа. Бутрым памёр у лагеры. Зімой пад 41 год. Толькі такую вестку без падрабязнасцей прынёс яго жонцы земляк, якому ўдалося ўцячы. Руневіч сам быў летась у той нясвіжскай вёсачцы, па якой тужыў калісьці ўладзік. Бачыў Зосю яго, што зусім абабілася на ўдовіным хлебе. Бачыў і хлопчыка, які ні слова не сказаў, чарнаногі свіны пастушок, толькі глядзеў на дзядзьку партызана з-пады лба. Стары Бутрым памёр, яшчэ не пачуўшы пра сынаву смерць. Крушына і Мазалёк у партызанах летась ішлі адтуль з Лепечанскай пушчы. Хлопцы па сувязь, за фронт. Ну і расказалі. Сергей, ёлкі кашлатыя, ўжо і вершы друкуе ў газеце. Нядаўна сам Алесь убачыў. Усцешана і зайздросна, бо сам ён толькі яшчэ ўсё багацее, набіраецца. Хоць як жа цягне яго, не давершыў, да прозы, суровай, радаснай, дужай, трывожнай, як само жыццё. А Мазалёк цікава. Хто ён цяпер? Падрыўнік, пехацінец, разведчык. Пра трайнога Марціна, Печку і Непарэцкага не чутно нічога. Дзе яны? Як там Янкель з яго неўцешнай трывогай? Хто ж там трэці ўцёк тады з Сергеем і Печкам? Каб жа пачуць хоць што-небудзь яшчэ. Ці голас ім падаць? Выпрабаванне разлукай? Як столем? За многа іх гэтых разлук. Ты чуў? Ты чуеш, Алесь? Што?
адарваўся ад думак Руневіч. Уверся, слухай, во! Дзесьці высока над імі, здаецца, над цемрай пачулася еганне. Зноў трывожнае. Уцякаюць яны, даганяюць. Радасць гэта ці проста спалох? Дзікія гусі, братку, таксама ж некуды лятуць. Вясна, што ж, кожнаму сваё. Руневіч прыпыніў коня, нават глядзеў заслухана ўгару. Вашы паехалі, Алесь, бягом, глядзі, братко, і ты. Пабачымся яшчэ, хто будзе жыў. Бывай, Змітрук, пабачымся. Дарога пацвярдзела, конь, толькі падварушаны, пайшоў ахвочай рыссю удагон сваім цягавітым чацвераногім сябрам. Яны ўжо зніклі наперадзе ў мнагалюднай, маўклівай, насцярожанай цемры паміж двума ланцугамі пяхоты. Спяшайся, чорны, мой новы, добры, яшчэ не заезджаны конь. Не ведаю, чыё ты поле не выедзеш гэтай вясной араць. Хто? Што за чалавек па цемнаце сваёй лае мяне, незнаёмага партызана, які прыехаў і ўзяў цябе ад жолаба, пакінуўшы там твайго папярэдніка. Невядома і большае, дружа, чыя заўтра маці заплача, а каго закапаюць і так толькі пад залп нястройнага салюта. Пасля прамовы нашага імена. Многім з хлопцам, каго мы мінаем, невядома, каб без здагадак, а ясна, куды мы цяпер, як задумана гэтая ноч. А нам, разведчыкам, вядома ўсё. Алесь выразна ўявіў губаты, грубы, чорна-брывасты твар камбрыга імена. Калі б гаварыць прамову, дык ён заблытаўся разоў са 100 у сваім «который». Фашист, который должен чувствовать, подлец, что партизан, народный мститель, который... Калі б рыхтавацца да гэтай прамовы або сядзець на бюро, адлюстраваў бы Александр Иванович на прастецкім абліччы, як Костя кажа, партыйна-дзяржаўную заклапочанасць. А перад боем, перад справай Івін рабіўся толькі такім, якім яго хлопцы любілі, смелым, разумным, чалавечным камандзірам. І часта Руневіч успамінаў тады, што іхні камбрыг не проста кадравы афіцэр-капітан. Яму таксама не пашанцавала. Акружэнец арганізоўваў вёсцы атрад, а потым быў арыштаваны. Уцёк з-пад расстрэлу ад самай ямы са звязанымі тэлефонным проводам рукамі. Гэта здавалася б, можа, легендай, каб не адбылося яно ў недалёкім мястэчку, каб не было людзей, што самі бачылі, як ён бег пад кулямі да лесу, што самі развязвалі яго рукі. Сёння брыгада ідзе нарэшце на тое мястэчка, на той славуты непрыступны гарнізон. На тых арыйскіх фогеляў, плюгавых бобікаў і гандляроў бязменаў, што акапаліся, абгарадзіліся тут на нашай зямлі, якая недарэчнасць, як адзін з апорных пунктаў гітлерызму. Праўду, народную праўду кажа па-свойму проста Змітрук. Тут што не немец, то гад. І я ў Германіі бачыў нямецкі народ і нелюдзяў, і людзей. Тут мы бачым фашыста, захопніка, забойцу, рабаўніка, і адгэтуль ён не павінен вярнуцца.
Івен таксама ведае гэта ясна. У штабной зямлянцы, дзе камбрыг праводзіў сёння аператыўную нараду, ён гаварыў без каторай, коротко і выразна. Цяпер разведка. Руневіч і Дайлідзёнак прабяруцца на могільнік і прынясуць ад сувязнога паліцая іхні пароль. Вярбіцкі павядзе першую групу. Здымаць пасты. Ціханаў і астатнія застаюцца пры мне. Мясцовым дазваляю заехаць пераадзецца. Ну, і сваіх пабачыць. Усё. Пакуль што ясна ўсё. Спяшайся, чорны. Адстаём.